Каля 25 год кампанія «Інтерсіті» рыхтуе якасны і цікавы турыстычны прадукт. Для лепшага адпачынку сваіх кліентаў ёсць усё неабходнае. Цікавыя маршруты, якасныя паслугі, даступныя цэны. Навінка асенняга сезону – туры ў Партугалію і Марокко. Мы открыты любому туристу, мы стараемся не продавать туры, а помогаем покупать тот отдых, который будет незабываемым и уникальным для каждого туриста. Адпачынак на моры ці насычаная экскурсійная праграма. Для кожнага спецыялісты кампаніі падбяруць самы лепшы варыянт. Геаграфія вылетаў налічвае маршруты ў звышшым 25 краін свету і ажыццяўляецца з розных абласных цэнтраў. Ёсць пастаянныя авіатуры з Брэста у Балгарыю, Чарнагорыю, Хорватию, Албанию и Тунис. Мы предложили в этом году для Брестского рынка вылет в Тунис. Это первый год мы летаем в Тунис из Бреста. Летаем мы 3 раза в месяц. Цены очень доступные, отели хорошие. Отзывы туристов великолепные об отдыхе. Предлагаем на 10-11 ночей отправиться на отдых в Тунис из Бреста. Першым гостем нового офиса стала Юлия Вьюн. І хутка жанчына разам з дзецьмі адправіцца знаёміцца з каларытнай Албаніяй. У якасці прыемнага бонуса падарункі ад «Інтерсіті». Дарэчы, такія сюрпрызы падрыхтаваны для ўсіх кліентаў. Обслуживание очень культурное, девочки приветливые, тоже нам понравилось. Офис потрясающий, впечатление у меня очень хорошее сложилось об этом офисе. Будем сюда приходить и приобретать здесь путевки. «Інтерсіті» у першую чаргу тураператор. Дарэчы, плануюць пашырыць гэты накірунак. Сярод партнёраў шмат міжнародных добравядомых тураператараў. Картмаш Груп, МТС Глоба, Эртурс. Ёсць перспектывы і адкрыцці новых маршрутаў на базе Брэсцкага аэропорту. Мы динамическая развивающаяся компания. То, что на сегодняшний день требуется клиенту, это, конечно же, цена, знание клиента и знание продукта. Вот, наверное, вот эти 3 составляющие, они играют важную роль в нашей работе. Пазнаёміцца з турыстычнымі прапановамі можна на сайце кампаніі intercity.by, а пасля наведаць офіс, які знаходзіцца ў Брэсце па адрасе Гоголя 65. Працуе ён у будні дні з 10 гадзін раніцы да 19, а ў суботу з 11 да 16 гадзін. Евгения Мороз, Александр Воронин, телерадиокомпания «Брест».